У 2022 годзе на базе Петрыкаўскай раённай бальніцы прайшла рэканструкцыя акушэрска-гінекалагічнага корпуса. Тут есть усё для прыняцця экстранных родаў. Прасторныя палаты з сучасным абсталяваннем, аперацыйныя сталы на пульце кіравання, інкубатар для выходжвання нованароджаных. Кожная палата абсталявана столікамі для спавівання з падагрэвам. Працягваецца будаўніцтва фізкультурна-аздараўленчага комплекса. Ён размесціцца на ўездзе ў горад у мікрараёне Паўночны другі насупраць жылой забудовы. Агульная плошча спартыўнага аб'екта каля 7500 квадратных метраў. Змітрый Алейнікаў абмеркаваў з кіраўніцтвам раёна пытанне ўводу ў эксплуатацыю і укамплектаванасць кадрамі. На сустрэчы з кіраўнікамі сацыяльнай сферы абмеркавалі пытанне аб стварэнні інжынернага класа да новага навучальнага года. Гэта неабходна для падрыхтоўкі ўласных кадраў. Адна з праблем у раёне нізкі працэнт укамплектаванасці псіхолагамі. Гэтае пытанне ўжо вырашаецца. У студзені гэтага года заключылі 3 дагаворы на перападрыхтоўку, а наступнай восенню чакаюць маладога спецыяліста. На прамую тэлефонную лінію да намесніка старшыні аблвыканкама звярнуліся з пытаннем ацяплення ў ФАПе ў вёсцы Чалюшчэвіча. Змітрый Алейнікаў паставіў гэты зварот на кантроль.